Упали руки на мягкое, бежевое, ніжэю, белое, рэзкае, супраціўляльнае, ў стазіс. Маятнік зломлены быў метэора туше, прыкладна ў месцы, дзе фраза гукаецца ў фразе. Прыкра не ў месцы часы скрэсці ногцем залоцце, у развагах адкуль будзе суд, ад Перуна ці Дзеуса. Прыкра з лесу ісці і ніколі з яго не выходзіць. У пытлівым маўчанні, у адказ на «Куды ты падзеўся?». А першы удар моцны, ён робіць на цукар усю касмалогію. Другі паказаў, што і першы быў хіба што рэхам. Трэціх жа не было, бо ў чарзе зноў спрачаюцца богі. І маланка штогод, штохвіліну не можа стаць вехай. А ў чаканні у першага тэмпература пясчынкі зліваюцца ў кубік. Нумар 2, аглухаючы, мямліць, што ёсць толькі вечнасць. Святло розных вачэй пакрывае то самае месца налёту на зубе. Тут Бог – гэта любоў, а гвалт – гэта пацешна. Тут і розніца ў мовах, пытанне з адказам, залежна ад працы снароўкі. Розніца ў станах тлумачыцца фізікай, ясна здаровым сэнсам. В прынцыпе, механізм працы вельмі нагадвае працу духоўкі. Паднапруг унутры, ды з іржавым лязом мясарэзкі. І з'язджае бязмочная жыжа пачуццяў, як можна сказаць, што з'язджае. Яна ісі хлеб, выстаўляючы слова сваім парасонам. Твае рукі былі так блізка, я чуў, як яны дрыжалі. А прыхажане палілі ладан. Запахла азонам.